Во ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амен. Пан з вами. Дорогие браты и сестры, сегодня мы отзначаем урочистость у небаўшэсце Пана, вігілія урочистости. Сегодня так само, хто быў на імшы, можа завтра не быць на імшы, тому что удзельнічаў у урочистости найсвяцей, урочистости у небаўшэсце Пана Езуса. Інтэнцыя гэтай святой імшы, молимся за памерлую Марыю Миколая Сошка. Перапросім Бога за наши грахи, каб мы з чистым сердцем могли зложить эту найсвятейшую ахвяру. Споведаюся Богу всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, заўсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог усемогутный, и, отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вечного. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Хвала на вышинях Богу, а на земле супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, деля великой хвалы Твоей. Пане Боже, Владару небесный, Боже Ойче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Езу Христе, Пане Боже, Баранку Божий, Сыне Отца, яки берешь на себе грехи свету, змилуйся над нами, яки берешь на себе грехи свету, прими моление наше, яки сядешь праворуч Отца, змилуйся над нами, бо только Ты святый, только Ты наш Пан, только Ты наивышейший, Езу Христе, с Духом Святым, у хвале Бога Отца. Амен. Молимся. Боже, Твой Сын у присутности апостолов сегодня взошел на небо. Учини просим, каб згодно со своим обещанием, и Он завсёды пробывал с нами на земли, а мы з'єдналися з Ним у небе, які с Тобою живей володарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Амен. Сідайте. Читання книги Дзеяў апостолаў. Першую книгу я написал Теофіле про все, что робил Езус и чему вучыў ад пачатку аж до дня, у які ўзнёсся, даўшы праз Духа Святого загады апостолам, якіх выбраў ды перад якімі з'явіўся жывым пасля сваёй мукі ў шматлікіх доказах. На працягу 40 дзён аб'яўляўся ім і казаў пра Божае валадарства. І калі разам ели, наказаў ім не адыходзіць з Єрусалема, але чакаць абяцанага Айцом, пра што вы чулі ад мяне. Ян хрысціў вадою, а вы будзеце ахрышчаныя праз некалькі дзён Духам Святым. А сабраныя пыталіся ў яго: Пані, ці не ў гэтым часе ты адбудуеш каралеўства Ізраіля? Ён жа адказаў ім: не вам ведаць часы ці поры, якія Айцец прызначыў сваёй уладай, але прымеце моц Святога Духа, які на вас сыдзе, і будзеце маімі сведкамі ў Єрусалеме і ва ўсёй Юдэі, і ў Самарыі, і ажно да краю зямлі. І сказаўшы гэта, ён узнёсся на вачах іхніх, і воблака забрала яго з іхніх вачэй, і калі яны пільна ўзіраліся ў неба, як ён узыходзіў, вось два мужы сталі перад імі ў белым адзенні і сказалі: мужы галілейскія, чаго стаіце і ўглядаецеся ў неба? Гэты Езус, узяты ад вас на неба,
прыйдзе таксама, як вы бачылі яго, калі ён узыходзіў на неба. Гэта Слова Божае. Узнёсся Бог пад радасныя воклічы. Узнёсся Бог пад радасныя воклічы. Усе народы, пляскайце ў далоні, радасным голасам усклікайце Богу, бо грозны Пан найвышэйшы, вялікі валадар над усёй зямлёй. Узнёсся Бог пад радасныя воклічы. Узнёсся Бог пад радасныя воклічы. Пан пры гуках трубы. Спявайце Богу, спявайце, спявайце нашаму валадару, спявайце. Узнёсся Бог пад радасныя воклічы. Бо валадар усёй зямлі Бог. Яму гімн заспявайце. Бог валадарыць над народамі. Бог сядзіць на сваім троне святым. Узнёсся Бог пад Читание послания святого апостола Павла до Ефесцев. Браты, Бог Пана нашего Иисуса Христа, Отец славы, дал вам духа мудрости и открытия в познании Его, и просвятлил в очи сердца вашего, как вы ведали, у чим надея покликання Ягоного, и якое багаття славной спадщины Ягоної для святых, и якая незмірная велич моцы Ягоной у нас, веруючих праз дзеянне могутной силы Ягоной, якую Ён выявил в Христе, калі воскресил Яго з мертвых и посадил праворуч себе на небесах, вышэй за усялякое княжанне, и уладу, и силу, и панаванне, и за усялякое имя, якое называюсь не только у гэтым веку, але и в будущем. И все покрыл под ноги Ягоныя, и поставил Яго понад усім головою костела, які ёсць телом Ягоным, полнотою того, кто наполняе усё во всім. Гэта Слово Божие. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Ідите и навчайте все народы, каже Пан. Я з вами во всі дні, аж до скончення веку. Аллилуйя. Пан з вами. Читание Святого Евангелия поводле Луки. Закончение Святого Евангелия поводле Луки. Хвала Тебе, Пане. У той час Иисус сказал своим учням: так написано, что Мессия повинен терпеть и воскреснуть на третий день из мертвых. У Ягоное имя повинно обвещаться покаяние для отпущения грехов усім народам, починаючи от Иерусалима, а вы свідки гэтага. И вось я пошлю до вас обещание от Отца моего, а вы заставайтесь у городе, покуль не опранитесь у моц з вышини. Потом вывел их аж до Бетании и, поднявши руки свои, благословил их. И коли благословлял их, развитался с ими и узнесся на небо. Яны поклонились Ему и с великой радостью вернулись в Иерусалим. И были весь час у святыни и благословляли Бога. Это слово Панам. Сядьте, коли ласка, дорогие браты и сестры, я хочу попросить пробачения, что спозднился. Перш за все. Поважанные. Христос, сегодня у нас 40-й день после воскресения. В этот день Христос, згодно наше описание в Святом Писании, узышел на небо. И мы, когда читали Евангелие от Святого Луки, промовляли такое слово закончение Святого Евангелия поводле Луки. Это опошнее, что написано в Евангелии, то, что Христос узышел на небо. И, как мы ведаем, правда у веры, сидеть праворуч Бога Отца Всемогутного, и оттуда придет судить живых и померлых.
Мы бачым, што Христос яшчэ перад тым, як узышоў, каб знікнуць з вачэй сваім вучням, прысутнічаць у сваім касцёле, ён даў ім вялікія абяцанні. Ён сказаў, што я з вамі, ідзіце, навучайце, я з вамі ва ўсе дні аж да сканчэння свету. Ён даў абяцанні святому апостолу Пятру, сказаўшы: ты, Пётр, скала на гэтай скале, я збудую касцёл мой, і брамы пекельныя не перамогуць яго. Ён даў шмат абяцанняў, але заўсёды патрабаваў ад іх вялікай веры і даверыцца ўсяму, што ён гаворыць гэтаму, але трэба сведчыць. Сведчыць, і як гэта сведчанне выходзіць з вучняў. Сведчанне абвяшчэння пакаяння і адпушчэння грахоў усім народаў, адпушчэння грахоў, пачынаючы ад Єрусаліма. Як бы пункт зыходжання Єрусалім. Уважаныя, Христос сказаў вельмі важную справу адпушчэння грахоў. І сведчанне Христа адбываецца праз адпушчэнне грахоў. Мы чытаем у Евангеліі ад святога Яна, калі Христос гаворыць: прыміце Духа Святога. І ідзіце, і каму адпусціце грахі, таму будуць адпушчаны. То есть у адпушчэнні грахоў удзельнічае моц Духа Святога, які ад Айца сыходзіць. То есть адпушчэнне грахоў гэта не проста нейкі такі акт, але гэта вялікае, што творыць Бог Айцец праз моцаю Духа Святога, праз Сына яго свайго Езуса Христа у кожным з нас, адпускаючы нам грахі. Бо мы до конца не разумеем усёй сур'ёзнасці граха, не толькі велічы граха, але таксама сур'ёзнасці кары за грахі потом. Мы бачым, як Адам і Ева саграшылі, як гэты грэх сказаўся вось на гэтых першых людзях. Таксама мы павінны зразумець, што кожны грэх моцна сказваецца на кожным чалавеку. І тут патрэбна вялікая Божая ласка, і гэтая Божая ласка пралілася праз Езуса Христа, які быў таксама і адпушчэнне грахоў, яго ахвяра была адпушчэнне грахоў. То есть гэта настолькі важнае, што вось нават Христос, узыходзячы на неба, гаворыць пра адпушчэнне грахоў усім народам. І гэта не нейкае такое тэарэтычнае, але гэта практычнае. Каму адпусціце, таму будуць адпушчаны. На кім затрымаеце, на тым будуць затрымацца. Гэта не тэорыя, гэта практыка. І сёння Касцёл гэта робіць, сёння Касцёл гэта ўвайшоў у гэтую сітуацыю ў поўнай праграме, але, на жаль, бывае такое, што пакідае гэтую практыку. Гэтая практыка становіцца, як сёння любіць гаворыць, перажыткам прошлага. Дарагія браты і сёстры, Христос ясна сказаў пра сённяшняе і пра прошлае, што добрых гаспадар заўсёды дастае і новае, і старое са сваёй скарбніцы. І ніхто не будзе, кажа, піць з новага віна, а калі ж скаштуе старого, то будзе гаварыць старое лепшае. То есть Езус пакінуў нам вялікія скарбы Касцёла, скарбы традыцыі, але таксама і скарбы Евангелія. І калі мы чытаем Евангелие, мы не чытаем яго як нешта прыстасоўваючы да сённяшняга света, але стараемся сённяшні свет прыстасаваць да Евангелія, каб гэты свет аднавіўся, бо Христос збавіў, і мы ведаем у Евангеліі адзін раз свет. І гэтае збаўленне трывае да сённяшняга дня. І як гэта збаўленне трывае, як атрымаць збаўленне, мы чытаем у Евангеліі. Іншай кнігі нема. Хто бы што не выдумваў сёння, а заўсёды адказ на тое ці іншае пытанне мы знаходзім у Евангеліі. Як нам жыць, што нам трэба рабіць у гэтым свеце, каб атрымаць Божага збаўлення. Іншага шляху збаўлення нема. Што б не прыдумоўвалі людзі, але іншага шляху, як тое, што напісана, і тое, што сказана Езусам Христом, на свеце нема. Поэтому нехай добры Бог і ўсемагутны
дасць нам магчымасць лепей, глыбей зразумець, падрыхтавацца таксама не толькі падрыхтавацца асаблівым чынам да свят Пяцідзясятніцы, калі Дух Святы зійдзе на нас, калі Дух Святы намасціць нас, і калі Дух Святы дасць нам магчымасць лепей, глыбей зразумець збаўленне Езуса Хрыста. Амен. Вызнаем нашую веру, веру в адзінага Бога, праз Езуса Хрыста, які ўзышоў на неба і сядзіць праваруч Айца, з даверам прадставім Богу нашыя просьбы. Молімся за святы касцёл, каб ён мужна абвяшчаў Божую праўду і указваў свету вечныя каштоўнасці. Цябе просім. Молімся за місіянераў, каб яны абвяшчалі Христовае збаўленне ўсім народам. Цябе просім. Молімся за народы, якія перажываюць канфлікты, каб запанаваў у іх краінах доўгачаканы спакой. Молімся за тыя народы, дзе сёння адбываюцца войны. Просім святло Духа Святого для тых людзей, ад каго залежыць спыненне гэтых войнаў. Цябе просім. Молімся за тых, хто не разумее годнасці людскога цела, каб яны зразумелі, што яно прызначана для ўдзелу ў вечным жыцці. Цябе просім. Молімся за тых, хто прабывае здалёк ад сваёй сям'і, каб яны лучыліся з роднымі праз малітву і ўдзел у сакраментах. Цябе просім. Прашу всемагутнага Бога вечны супакой для Марыі Мікалая Сошка. Цябе просім. Нехай Пан Бог усемагутны благословіць, і нехай Матка Божа заступаецца, і нехай наш слуга Божий опякуецца, і просім здароўя для Людвіга Лукашевича. Малюся таксама пра заступніцтва святого Айца Фабіяна, малюся пра заступніцтва Найсвяцейшай Панны, здароўя для Тацьяны, святло Духа Святого для лекараў. Цябе просім. Молімся за нас, удзельнікаў гэтай святой імшы, каб надзея на вечнае жыццё заахвочвала нас да сумленнага выканання нашых штодзённых абавязкаў. Цябе просім. Божа, выслухай нашыя просьбы, учыні, каб мы праз справядлівае жыццё на зямлі дасягнулі вечнага жыцця з Христом, у небаўшэсці якога сёння святкуем, які з табою жыве і валадарыць праз усе векі вечныя. Амен. Сядайце, калі ласка.
Молитесь, браты и сестры, каб мою вашу ахвяру принял Бог Отец Всемогутный. Боже, Твой единородный Сын, наш перший святар, завсёды живый сядить по Твоей правице. Каб за нас заступаться, дай нам с надеей наблизиться до посаду ласки и отрымать Твою милосердность праз Христа, Пана нашего. Amen. Pan z wami. Угору серцем. Подякуем Пану Богу нашему. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, всемагутны вечны Божа. Бо Пан Езус, пераможца граху і смерці, узышоў сёння ў неба, як валадар хвалы, якім захапляюцца анёлы, і Ён пасрэднік паміж Богам і людзьмі, суддзя свету і валадар стварэння. Узыходзячы на неба, Ён не пакінуў нас у нашай нядолі, але перад намі ўвайшоў у нябесную айчыну, каб умацаваць нашу надзею на тое, што мы, як члены Яго містычнага цела, таксама войдзем туды за Ім, нашым галавою. Таму адкупленае чалавецтва ў ўсім свеце радуецца воскресенню Хрыста, а хоры анёлаў разам з усімі святымі спяваюць Табе гімн хвалы няспынна, усклікаючы: Святы. Милостивый Ойче, покорно просим и молим Тебе, праз Езуса Христа, Сына Твоего, Пана нашего, каб принял и благословил гэтые дары, гэтые приношения, гэтую святую беззаганную ахвяру. Складаем ее Тебе найперш за Твой святый католицкий костел. Будь ласкавы адорвать с упокоем, аховать, яднать и кировать им во всем свете. Разом со слугой Твоим Папом нашим Львом XIV, біскупам нашим Юзефом і всім, хто вірно заховує, визнає католицьку і апостольську віру. Пам'ятай, Пане, про слугов Твоїх. І про всіх тут присутних, віру і відданість, яких Ти ведаєш, за їх ми приносимо Тобі гэтую ахвяру хвали. І вони так само і Тобі приносять за себе і за всіх своїх близьких, за откупление своих душаў, за надею на збавление, уратование, узносят свои молитвы до Тебе, до Бога вечного, живого и правдивого. У едности с усім костелом найперш с пашаною успоминаем благословленную завсёды Панну Марию, Мать Бога и Пана нашего Иисуса Христа. У едности з усім костелом у найсвятейший день, коли Пан наш, Твой Сын одинородный, узнес до хвалы по Твоей правице, з'єднаную с собою кволую, человечую натуру, найперш с пашаною вспоминаем благословленную завсёды Панну Марию, Мать Бога и Пана нашего Иисуса Христа, так само святого Юзефа, обранника Найсвятейшей Панны, святых апостолов и мучеников Твоих, Петра и Павла, Андрея, и всіх святых Твоих, праз их заслуги молитвы, нехай во всім аховує нас Твоя опека. Пане, ласкаво прими, просим гэтую ахвяру от нас, Твоих слухов и душой сям'ї Твоей. Заховай дни наши в Твоим супокои, избав нас от вечного осуджения и долучи до Твоих выбранных. Просим Тебе, Боже, мocою Твоего благословления святи гэтые дары, и учини их досконалою, милою Тебе ахвярой, каб сталися яны для нас телом и кровью Твоего наимилейшего Сына, Пана нашего Иисуса Христа. Напередодні муки Он узял хлеб у свои святые и достойные руки, подняв очи до неба, до Тебе, Бога своего, Отца Всемогутного, и подяку Тебе складаючи, благословил, ламал и раздавал своим вучням, кажучи: «Берите, ешьте з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдано».
Падобным чынам па вячэры, узяў гэты пачэсны келіх у свае святыя і дастойныя рукі, зноў табе падзяку складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць. Это вялікая таямніца веры. Пане, мы слуги Твои, Твой люд святый, успоминаючи благословленную муку и воскресение, а так само хвалебное небовшествие Иисуса Христа, Сына Твоего, Пана нашего, складаем найсвятейшей величи Твоей из Твоих даров и щедротов, ахвяру чистую, ахвяру святую, ахвяру беззаганную, хлеб святый життя вечного и келих вечного збавления. Узглянь на ей милостивой, спогадной, ласкаво прими, як принял дары праведного слуги Твоего Авеля, ахвяру патриарха нашего Авраама и святую да беззаганную ахвяру, якую принес Тебе, наивышейший святар Твой Мельхизедек. Покорно просим Тебе, Пане, усемогутный Боже, загадай своему святому анёлу занести эту ахвяру на Твой небесный алтарь, продобличе Твоей боской величи, каб завсёды все мы, які удзельнічаем у гэтай ахвяры алтара і прымаем на святейшее тело і кроў Сына Твайго, атрымалі шчодрае небеснае благословленне і ласку праз Христа, Пана нашага. Амен. Памятай, Пане, таксама пра слугаў Тваіх, якія адышлі перад намі са знакам веры і спяць у супакою. Просім Цябе, Пане, дай ім і ўсім, хто спачывае ў Христе, прабываць у месцы суцяшэння святла і супакою, таксама і нам, грэшным слугам Тваім, якія спадзяюцца на вялікую міласэрнасць Тваю, будь ласкавы даць удзел у еднасці з Тваімі святымі апостоламі і мучанікамі, з Янам, Стэфанам, Мацеем, Барнабам і ўсімі святымі Тваімі, увядзі, просім, і нас у іх супольнасць не дзеля нашых заслугаў, але дзякуючы Твайму прабачэнню праз Христа, Пана нашага, праз якога Ты, Божа, ўсе гэтыя даброты няспынна ствараеш, асвячаеш, ажыўляеш, благаслаўляеш і нас імі надзяляеш. Праз Христа, з Христом і ў Христе Табе, Божа Ойча, усемагутны, ў еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе векі вечныя. Амен. Называемся детьми Божьими, ими з'являемся, тому осмеливаемся казать: Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земли. Хлеба нашего штоденного дай нам сёння, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас у спокусу, але збав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усяго злого, дай ласкаво супокоить дни наши. Да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были завсёды вольны от граху и захованы до широка неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и пристя збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твой, Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей, дарить его супокоем и едностью, який живеш и володариш на веки вечные. Аминь. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. Передайте ближнему знак супокою, супокой с Тобою и с Духом Твоим. Это поеднание тела и крови Пана нашего Иисуса Христа,
Нехай дапаможа нам, прымаючым яго, дасягнуць жыцця вечнага. Баранку Божы, вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру ягоную. Пане, я не варты, каб ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя. Христос, прынёсшы адну ахвяру за грахі, назаўсёды сеў па правіцы Бога Айца. Аллилуйя. Молимся. Пане наш Боже, нехай дари, яке ми прийняли з Твоего алтара, запалять у наших серцях жадання небесное і чини, каб ми імкнулися за нашим Збавцем туди, куди оно войшов перед нами, який живі і володарить на віки вечные. Амен. Святий Архангеле Михайле, ти ражи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокусов и пасток злого духа,
Покорно просим, нехай Его знищить Пан Бог, а Ты, князю войска небесного, моцею Божою, скинь у пекла сатану і інших злих духов, які на згубу душа уснують по світі. Амен. Пан з вами. Нехай благословить вас Бог Усемогутний, Отець і Син, і Дух Святий. Ідіть у супокої Христа. Побіяння наш